Брэст стаў трэцім абласным цэнтрам, куды прыбыла каманда экспертаў. Ініцыятар правядзення серыі рэгіянальных семінараў Міністэрства замежных спраў. Удзельнікамі брэсцкага сталі 280 прадпрыемстваў з усёй вобласці. Хто прыехаў асабіста, іншыя з дапамогай онлайн-сувязі. Тут і вопытныя экспарцёры, і пачаткоўцы, прадстаўнікі малога і сярэдняга бізнесу, да якіх асаблівая цікавасць. Нам бы хотелось больше внимания уделить малому и среднему бизнесу, так как у них в наличии, как правило, меньшее количество инструментов для продвижения экспорта. И, в принципе, мы будем вести речь о всех действующих в Республике Беларусь возможностях механизма продвижения экспорта. Акцент эксперты робят на инструменты для самастойнага выходу прадпрыемства на замежны рынок. У першую чаргу гэта маркетингавыя даследаванні, рэкламная дзейнасць, прасоўванне сваіх тавараў і паслуг у интернете и на международных выставах. Здесь существует два основных направления, две основных цели. Во-первых, рассказать о тех моментах, которые предприятия могут не учитывать или не знать. И второе, дать представление представителям предприятий о комплексном подходе, о комплексном применении всех этих инструментов. География применения ведаў у патэнцыйных экспарцёраў широкая, аж 99 краін свету. По выніках 9 месяцаў года экспорт товараў по области склаў каля $2 миллиардов США, при темпе росту 106%. Большасць продукции по-ранейшым отправляется у Россию, але и динамика диверсификации рынкаў станоўчая. У гэтым годзе амаль у 2 разы павялічыўся экспорт Украины, ЕС и Китай. Если посмотреть, в первую очередь, конечно, работа ведется на диверсификацию рынков сбыта. И 9 рынков сбыта в этом году открыто. Экспорт растет у нас в том числе за счет создания новых экспортно-ориентированных предприятий. За 10 месяцев сейчас на данный момент 710 новых предприятий. Ну, понятно, что не сразу они все начнут работать, но те, кто были созданы в прошлом году, уже работают в том числе успешно на внешних рынках. Цикл семінараў працягнецца і ў 2019 годзе ў Гродні і Магілёве. Крысціна Пратасавіцкая, Александр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».